Ну давайте тады паглядзім яшчэ одно відэа і падумаем, што там хацеў сказаць аўтар, што так вот прама не сказаў. Ну давай, глядзім паміж пікселяў. Нет, все, меня это застало, нам надо серьезно поговорить. Опять эти бабские штучки будут сейчас мне мозги компостировать. Вообще ничего обо мне не знаю. Ты знаешь, что мне нравится, мы никуда не уходим. Почему все время только вот так по делам куда-то? Ты можешь меня вообще отвезти туда, где мне нравится? Я хочу уюта. Знаете, чего там Сана бегает? Потому что в Кинстайл скидки до 40%. Хочется сказать, вот словамі праз рот можна гаварыць нармальна. Чаму абавязкова гвалт? Чаму яны абавязкова заўсёды сварацца? Я нават думаю, што я разумею, што ў Беларусі колькасць разводаў расце, а колькасць шлюбаў змяншаецца год ад году, але можа б хто-небудзь навучыў як-небудзь людзей, што можна спакойна размаўляць. Так а чаму колькасць разводаў расце? Таму што жанчыны пачалі расплюшваць вочы ўрэшце. І пачалі разумець, з кім яны маюць справу. Но увогуле, па-першае, вось гэтая стэрэатыпная, значыць, яна табе выносіць мозг, хаця гэта яе выносіць мозг, гэта Хаця там асоба няма чаго выносіць, скажам шчыра. Ні ў адным, ні ў іншым выпадку. Яна быццам бы намагаецца штосьці вырашыць нейкія праблемы, і у выніку яе партнёр яе просто піхае вось так у краму. Гэта нават без гвалта не вырашаецца ні адзінае пытанне. То бок нават калі хочаш забіць прыемнае, трэба спачатку ў плечы. Так, это на кантрасціка. Пад пачатку гвалта, потым гэты самы медовы месяц, уласна, як вучылі людзі, якія разбіраюцца ў хатнім гвалце. Ну, бачыце, гэта нават не аблапаць там штосьці, не за руку пацягнуць. Давай, вали отсюда.